Біблія для маленькіх. Стары запавет. Данііл і Ільвы. Новым валадаром у Бабілёне стаў Дарый. Данііл быў ягоным самым блізкім дарадцам. Памочнікі Дарыя не любілі Данііла. Яны намаўлялі Дарыя: «Ты такі цудоўны валадар. Усталюй, калі ласка, новы закон, няхай наступныя 30 дзён все людзі моляцца толькі табе, а той, хто не паслухаецца, няхай будзе кінуты ў яму да львоў». Валадар Дарый зацвердзіў гэты закон. Але Данііл працягваў маліцца свайму Господу, якому пакланяўся і якога любіў. Памочнікі валадара злавілі яго падчас малітвы. Яны прывялі Данііла да валадара і сказалі: «Цяпер ты мусіш кінуць Данііла ў яму да львоў». Дарый зразумеў, што зрабіў кепска, але быў вымушаны трымацца свайго слова. Данііла кінулі да львоў, але ён не баяўся і верыў, што Бог абароніць яго. У тую ноч валадар не мог спаць і ледзь дачакаўся раніцы. Ён моцна перажываў за Данііла. На світанку Дарый пабег да ямы, дзе сядзеў Данііл. Ён закрычаў: «Данііл, твой Бог, якому ты служыш, ці ўратаваў цябе ад львоў?» «Так», – адказаў Данііл. «Мой Бог паслаў анёла, каб захаваць мяне ад львоў». Данііл вярнуўся ў валадарскі палац, а валадар Дарый загадаў усім пакланяцца сапраўднаму Богу.